Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Ешь, покуль не запяешь. Ой, что дух Тройца, то собор девкам, а святыля, то разгон девкам. Прывітанне сябры, з вами зноў кулінарна-музычная праграма «Еш, пакуль не запяеш». Зноўку ў нашай студыі кухні Іван Кірчук, Маркаў Сяржук. Вось, і, як вы ўжо здагадаліся, Іван Іванович праспяваў траецкую песню, ці сёмушную якую. И Троица, и Сёмуха, и Пятидесятница. І Троица, і одно Сёмуха, свято. і Пятидесятница, я так разумею, гэта свята, якое насычана зелянінай. Тую, якую мы з вами вельмі любім. Бо ўсё вырасла, гэта той час, калі шанавалі нашы продкі зеляніну. Гэта і бярозку, я буду сёння распавядаць. Гэта і тая зяліна, якую ўжывалі сёння, крапіва, жыгучка. Але гэта вялікі абярэг, таму што накупалі, рабілі цэлыя копны, праз якія пераскоквалі, не трэба было праз агонь скакаць. Так, быў нейкі стымул пераскачыць праз крапіву, каб не абстракацыя, кажуць. Ну, глядзіце, бярозавай кашы ў нас не будзе, як там завіваюць бярозку, так? Але мы будзем сёння з вами варыць таксама зялёны такі супчык. Глядзіце, у нас ёсць шаўя, бульба, крапіва і крыху тушонкі і одно яечко. Вось, все вельмі проста, суп з крапівы. Гэта тушонка зноў-такі, гэта па вашым жаданні. Хочаце, можаце дадаць, не будзе вегетарыянская страва. Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Вось, ну, я пачну тады ўжо паціху Рэжаць, я трошкі бульбу, спяваць, так, я ўжо распавядаць. паставіў, просто вадзічку паставіў, каб там у нас кіпень быў. І пачнем. Там на луце на шаўковай траўцы вы, лука моя зёлёная, траўка шалковай. Ерамейка не посидевка буду нящей, лука моя, лука зеленая, траўка шалковай. Троица, Сёмуха, гэта сапраўды вельмі цікавы час, таму што нашы продкі шанавалі зеляніну, дзяўчаткі выходзілі, завівалі бярозку, і праз гэтыя две бярозкі, якія звязвалі, самі праходзілі. А мальцаў з сабой бралі? Не, пакуль не, але выглядалі. Рабілі таксама сабе вяночкі, вешалі на бярозку, а пасля, калі праходзіла свята, абавязкова вярталіся паглядзець. Як вяночак засохне, ну, будзеш хварэць. А як добра, будзем казаць, вісіць яшчэ зеляніна, пахне, будзеш зноў здаровая, маладая, цэлы год. І варажылі на гэтых вяночках таксама, не абавязкова ў купальні. Мне вельмі падабаецца, што ўпрыгожвалі і хаты, і вокны, і за абразы ставілі галінкі. Так, і зараз жа па ўсіх вёсках, ну, гэты звычай захаваўся. Или гэта свята, гляньце, яно ж у старадаўнія часы, калі вадзілі кусты, прыгожвалі дзеўчыну. Гэта ж якія часы? Ці хрысціянскія, як вы думаеце? А вось я не ведаю, ну, назва сама Троіцы, яна выглядае хрысціянскай. Але зноў-такі, калі мы кажам пра тое, што амаль усе нашы святы маюць яшчэ больш старажытныя карані такія, так, і вераванні, то і калі такое пытанне вы мне задаяце, я так ўжо засумняваўся. Распавядайце. Ну, я просто ўпэўнены, што нашы продкі захоўвалі розныя традыцыі, якія існавалі. І калі дзеўчыну ўпрыгожвалі, будзем казаць, у зеляніну або ў нейкія галінкі, я ж да царквы не вялі.
Яе праводзілі праз усю вёску. І яна сімвалізавала вось гэты росквіт, ну, маладосць. Гэта прымалі ўдзел і маладыя таксама дзяўчаты ў гэтым. А той ж куст, так? А калі у нас пахаванне стралы, зноў закопвалі нейкія рэчы, гэта ж зноў такі дань зямле. Гэта ці ёсць у гэтым хрысціянства, пра якое мы гаворым, але ну дадам адразу, што і ў царкве ж бярозкі стаяць. Так. І за абразамі хаваюць гэту зеляніну. І ёсць час, калі гэта зеляніна не проста яшчэ ў хаце, яе нясуць у хлеў, упрыгожваюць, нават карове на рог вешаюць, ведаеце. Для ўсіх. Ну, ўсіх, каб усе атрымалі вось гэту моц, якая з'явілася ў гэты час. Таму што гэта самы росквіт, які існуе. Таму такія былі і песні, і абрады звязаныя. Карацей, сягае далёка-далёка ўглыб. Ну так. Дык, а пахаванне стралы, вы што гэта за абрад такі? Зараз зноў такі шмат адраджаюць. Зусім недавно Сяржук ездзіў. Сяржук Доўгушаў. Ну так, Не я. ездзіў. Сяржук Доўгушаў катаўся ў Веткаўскім раёне, ён, здаецца, быў. Па чацвяргам. Ведаеце, я так разумею, што гэта зварот да перуна, таму што гэта час маланак. І тут трэба было ці адмовіцца ад дажджу, які ідзе, ці выклікаць дождж. І нашы бабулі гэта вельмі добра ўдала рабілі. Ведаеце, прыязджаюць да мяне вельмі часта завочнікі, і яны распавядаюць, што прымаюць удзел у сваіх клубах у гэтых старадаўніх святах. І яны казалі, не было ні разу, каб дождж не з'явіўся. Ці наадварот не спыніўся. Таму нашы бабулі, бачыце, нельга ж казаць, што гэта, ну, ведзьмакі гэта рабілі. Гэта рабілі простыя людзі. Я нават памятаю, што перажані Божа хмарку на чужую старонку. Все, не будзе хмаркі. Добрае такое пажаданне. Ну Хай так, там ідзе. але, бачыце, перажані на другую старонку, дзе пажалі, дзе пакасілі, там у снапочкі злажылі, каб не проста там да суседа ўсё гэта вылілася. Таму валодалі гэтай інфармацыяй, і сёння гэта выклікае інтарэс, але вось і з Сяржуком мы распавядалі пра гэта свята. Ну, ведаеце, людзі прыязджаюць, але яны больш прыязджаюць, ну, паглядзець, як гледачы, не ўдзельнікі гэтага абрада. І даволі шмат тэлебачання, і, будзем казаць, СМІ, якія, ну, проста могуць змяшаць гэтай магіі абрада, таму што яны хочуць зрабіць фотаздымкі на памяць ці для інтэрв'ю нейкага. А ці ёсць тады ў гэтым магія, калі гэта вёскі, гэта людзі не з гэтай вёскі, напрыклад, гэта людзі, якія ў гэта не вераць. Таму што нашы продкі гэта рабілі, яны ў гэта верылі, гэта ўсё працавала. Ну так, калі каму цікава, сапраўды Сяржук ездзіў на гэты абрад пахавання стралы, і там была такая бабулька, вельмі кранальны момант, якая выглянула са сваёй там калітачкі і ўжо з апошніх сіл, з апошняй моцы спявала, таму што, ну, сапраўды для яе гэта была падзея. Гэта не проста нейкая рэканструкцыя свята і абрада, гэта сапраўды падзея. А я быў у пагосці якраз, і менавіта тураўскі карагод, гэта калі кавалачак каравая закопвалі ў зямлю, і гэта бабуля, яна распавядала мне, што нават калі вайна была, яны гэты абрад праводзілі, таму што павінны даць дань зямлі і гэтаму полю, каб яно ўрадзіла. Нават нясуць граблі і фартушок наперадзе, а потым абразы. Граблі. Так, граблі. О, пераплялося, дык пераплялося. Так, трэба нам вадзічку гэтую пасаліць зараз. Абавязкова, таму што ўжо закіпела. Кумушки, голубушки, сястрыцы мае, вы пойдзеце ў зялёны сад, завіце мяне. Вы будзеце і кветачкі рваць, сарвіце і мне. Вы будзеце вяночкі плясці, спляціце і мне. Во. Ну, мы вяночкі плясці сёння не будзем, на жаль. Мужчыны. Мужчыны. Там пра мужчыну нічога не сказалі. А мы зараз пойдзем ды засыпем нашу бульбу. Засыпаем нашу бульбу у нашу каструльку, у рондель. Оп. І адразу следам нашу тушонку туды ж да бульбы, каб ёй там не было адной сумна. Вось. Будзе наварысты такі супец. О. Мешаем крыху. Гэта ўжо адразу памыцца.
Ну вось скуль хлопцы ўзяліся тут у абрадзе. Таксама былі. І гэта арэлі. Все ж таки былі. І арэлі. Гэта распаўсюджана было шмат дзе. І бабулі распавядалі, што нават збіраліся такія кампаніі, што маглі гэтыя арэлі паламаць. Так, Арэлі, качались. калі, ну, раптам, хто не ведае, арэлі гэта качелі. Ну так, таму што, ну што, атракцыёнаў не было, паркаў такіх не было. Не Супер 8. А дзе можна было Нічога. маладым адзін аднаго пабачыць, так? Ацаніць. Нават А ўжо расказвалі... ж гэта не ў зімовых кажушках, Не, ўжо ж трэба- можна разглядзець. Дзяўчаткі расказвалі, як яны там прыкрывалі ногі, таму што высока шлёталі на арэлях ну і як з яны хлопцамі. Ну, ёсць сакрэты, потым буду паказваць. Паказваць? У бару калыска і высока не нізка, калышуцца дзеўкі і слічныя паненкі. І мне маладзенька і туды захацелась, праз цёмную ночку і туды заляцела. Просто прышпілялі ў цэнтры і ўсё. Хлопцы нічога не Все бачылі. лёгка. Усё лёгка. А мальцы сурода не доходили. Не, таму ламалі гэтыя арэлі. Капоту Арэлі. выратаваць. Так, Так, ну, так, далей гамонім, але я ўжо паціху, бульба у нас ўжо пасечаны, таму будзе хутка гатавацца і трэба паціху, ну, ўжо нам пасекчы шаўе. Ось як два гука, гэта якраз менавіта пара, якую выглядалі, таму што кожнае свята, якое існавала, трэба было знайсці сабе пару. Інтэрнэта не было, мабільнікаў Зноў-такі. таксама. І вось гэтыя Таму і святы... знаходзілі сабе пару. Я- Даволі лёгка. А так, пакуль ты там счацішся і потым у рэаліі сустрэнешся. А там акажацца, што і не дзяўчына была. І такое бывае. Зараз усё магчыма, можа і чакаць такі момант. Таму гэтыя святы выклікалі вялікі інтарэс у моладзі. Ну і дзяўчаткі зноў такі варажылі, лепляі вяночкі, упрыгожвалі адна адну. Нават бярозкі упрыгожвалі. Але вось цікавая рэч адна, я знайшоў і быў здзіўлены, што адно на, будзем казаць, на славянскіх так землях існаваў такі вельмі дзіўны рытуал. Напрыклад, калі у дзяўчыны, да, она выйшла замуж і доўга не мае дзяцей. Старэйшая жанчына збірала тых, будзем казаць, жанчын, у якіх ёсць дзеці, яны збіраліся ў лес. Там шукалі бярозу і пачыналі каля гэтай бярозы нешта спяваць. Старэйшая жанчына станавілася плячыма, так, да гэтай бярозы і чакала, або, можа, шукала тую вібрацыю, якая існавала, якая аб'яднала спеўных, так, і бярозу. І калі яна супадала, гэта вібрацыя, туды ставілі гэту маладзіцу. І ведаеце, яна потым мела дзіця. Але да гэтай бярозы ўжо ніхто не прыходзіў. Калі гэта бяроза дапамагла нарадзіць дзіця, яе вырубалі, каб яна не была для другіх алтаром, каб ёй не хадзілі, не кланяліся. Таму у нас такая павага да бярозкі, таму што, па-першае, яна ж і лісточкі першыя пускае, успамінайце, сок першы бярозавы вельмі дапамагае. А потым вельмі прыгожыя ёсць упрыгожванні, розныя рэчы звязаныя, сёння не маю тут з бярозы. Ну, бярозка, напрыклад, вось сальнічка, у якой святая соль бабуля давала. Бачыце, так само. Возіце з сабой. Ну чаму не, хай будзе, верыш, не верыш, Ну так. хай будзе. Зноў-такі. Ну, Засцерагчыся. бачыце, ну, да бярозы звярталіся вельмі часта, я нават студэнтам кажу, калі вы сябе вельмі недобра адчуваеце, дзяўчаты, то вы ж не ідзіце да врача. Ідзіце вон. Бярозу. Да бярозы, знайдзіце тую бярозу, каб не крывая, не гарбатая, некую прыгожую, пастойце, абніміце яе, таму што па народных звычаях яна дапамагае. Нават карагоды, якія вадзілі бабулі, яны вадзілі вакол бярозы і ўсё далей за вёсачку, быццам бы гэта каб моц бярозы і сіла і ўсплывала таксама на вёску, на людзей, якія там жывуць. О, зараз нам медыкі скажуць. Медыкі хай там зарабляюць грошы, а нашы бабулі не ведалі, што такое паліклініка і што такое больніца. Потому што моя бабуля пражыла 96 гадоў, і не было медыцынскай картачкі, калі памірала. О, як?
До гару заходили. А сёння сядзяць дзеткі 7 гадоў маюць вось такія талмуды, ведаюць усе лекі і нават дактарам кажуць, што выпісаць ім. Так, ёсць. Таму такое. народная традыцыя, она, на мой погляд, мацнейшая. Напрыклад, у хаце я ўспамінаю, у бабулі заўсёды некая травінка, зёлка была запарана, і калі нешта табе балела ці, напрыклад, кепска там адчуваў сябе, яна заўсёды казала, вось гэтай траўкі папі. І адлягала. Дарэчы, у мяне таксама было. Нешта заварылі, нешта папіў і адразу ўсё, і пабег. Так, трэба праверыць. Крапіва таксама ачышчае кроў. Так, яна ачышчае кроў, але я хацеў папярэдзіць. Справа ў тым, што Жалеза многа. нельга ёй злоўжываць, таму што у каго кроў звёртваецца, ну, падвышаная звёртваемасць гэта, таму нельга ўжываць, і у каго, напрыклад, ёсць праблемы там з варыкозам, таксама трэба вельмі асцярожна, але кажуць, што дзяўчатам раз на год, калі першая крапіва пайшла, вось гэтыя самыя маладзенькія зверху пабегі лісточкі, абавязкова раз на год вось зварыць нейкі супец з крапівы, бо яны будуць вельмі доўга маладыя і прыгожыя. Ну, і тады нават можа не трэба на арэлях там гушкацца, падвяргаць. У Індыі ёсць нават адзенне з крапівы. Ёсць станоўкі і посцілкі. Я думаю, што і у нас таксама было такое. Пойдем, девочки, мы у гай гулять, а мы у гай гулять, вянки забивать. Як зав'єм вянки, ды на все святки, ты на все святки, на Духовский, ай. І на Пятроўскія. Так. А потым яшчэ і добры дзень лета. Я ведаю гэтую песню, хіт. А скажыце, гурт таксама вы троіца называлі непасрэдна вось, ну, неяк звязвалі з гэтым святам, ці гэта ўсё ж такі колькасць людзей на сцэне? Ну, было по-рознаму, калі пачалі працаваць упершыню нейкія браць беларускія народныя песні, таму што я ўжо, відаць, распавядаў пра тое, што гурт Троіца гэта быў альтэрнатыўны гурт Палацу, які займаўся беларускай народнай песняй і рабіў гэта ў апрацоўцы з электронікай. Нам хацелася зрабіць акустычную музыку, і вось першыя песні, дарэчы, «Трава моя травушка, зялёны лужок, ой, зялёны лужок, я ж па табе, травушка, не нахажуся, не хажуся, налюблюся». Яна неяк лягла на гітарны рыф, і вось так атрымалася першая кампазіцыя. Зразумела, нас запрасілі амбасады, гэта былі амбасады, якія база была ў Менску, і нам трэба было нейкую назву. І яно так неяк само вырашылася, таму што традыцыя траістых музык існавала ў Беларусі. Гэта мог быць гармонік, кларнет, там бубен і гэтак далей, цымбалы, скрыпка, зноўнікі, барабан. Гэта першае было. Па-другое, мы пачыналі працаваць менавіта ў гэты час, таму што Троіца нарадзілася вясною, і, дарэчы, вось і юбілей свой мы асвяткавалі 31 траўня. А па-трэцяе, потым, калі мы пачалі ўнікаць у песню, гэту філасофію, мы зразумелі, што ёсць дух, ёсць душа, ёсць цела. Вось таксама. Трыадзінства. Так, трыадзінства, якое трініці, якое, ну, дарэчы, дапамагае, таму што, зразумела, душа тут заўсёды, дух недзе зверху кіруе, а гэта цела, яно павінна быць разам, калі яно збоку, няма той гармоніі. Вось так і ў песні. І мы ў траіх, калі у нас, напрыклад, супадае аранжыроўка ў кожнага, таму што кожны выконвае, будзем казаць, сваю партыю на музычных інструментах. Калі ўсё атрымалася, песня існуе, бо кампазіцыя, і працягвае сваё жыццё на сцэне. Прыгажосць. Цікава. І вось, глядзіце, у нас, здаецца, яшчэ вы з такім абярэгам не прыходзілі, вось, які там з нейкім люстэркам? Гэта крэмень, а гэта якраз тыя кавалачкі жалеза. Мне падаецца на яшчарку нейкую падобную. Не. А гэта рэчы, якія ад каваля адлятаюць, калі ён працуе. Ну, лічыцца таксама абярэгам. Гэта крыж з Польшы, Вігра. Да, недзе там былі, там, дзе рымскі папа на кацеры ездзіў. Таму гэта кузнец якраз мне зрабіў пры мне. А люстэрка навошта, каб ты мог паглядзецца, які ты прыгожы.
Ну і знов такі нейкі бусінкі з рабіны можна і рабі- пад'есці. рабіна, Можна так. пад'есці, кампотик. А гэта у каб нейкі- не купляць, каб не купляць нейкія там дарагія рэчы. А, можна Прыгожыя. Не, Можна думаю, так зрабіць. можна паехаць у поездку, поехали на канцэрт, захацелася там нейкага кампотику, а ну, адварыў, крыху патрымаў, ты бусікі зноў даставы. Ну так, гэта такое, ведаеш, можна гэтыя бусінкі зноў такі недзе раскладаць і казаць, ягада з ягады сакаціліся, ягада з ягады пры бару раслі і гэтак далей. Гэта песня, але бачыце, гучыць як замова. Ну так. Таму што можна кожную песню ўспрымаць, калі разумееш, як яна ўздзейнічае. Трэба перавярнуць. Хочаш Во, глядзецца. вот так, да, хай адбіваецца. Так, ну што, сябры, давайте мы уже, напэўна, закінем шаўе, нам потым трэба яшчэ будзе кіпнем абдаць нашу крапіву, каб, ну, дужа ўжо яна так не абжыгала нас. Закидываем наше шаўе, ось такое зелёненькое. Оп. Оп. Ну што, сябры, у нас ёсць кіпень і ёсць крапіва, якую трэба крыху нам ашпарыць. Я вось Пакуль так яна сабе шпарыцца. дапамагу. Шпарыцца. Муравой, да поле украшена, ой-ли, да поле украшена, все цвяточками, да все душистыми, ой-ли, да все душистыми, ранней утрою, да приворажу я, ой-ли, да приворажу я. Прываражылі. Можно. Все, і ўжо можна яе. Хоп. Ось так. Гэта мы прыбярем сюды. Так. Так, ну і што? Што гэта за коса? Ці ёсць у яе гісторыя? Ёсць. Гэта коса маёй бабулі. Так, яна І ляжала соль ад бабулі. Яна ляжала даволі шмат, была такая ржавая ўжо. І я маю другую, большую такую, на якой яблонь спявалі. Яблонь моя кудравая. Дакуль табе ў садзе стаяць. Дык вось тая коса, яна не была затуплена. І я некалькі разоў на канцэрце, калі іграў, парэзаў сабе палец. Праў лес, але спяваеш. А гэта мне Александр Блахін з горада Ліды. Ён взяў гэту косу, кажа, слухай, давай я табе яе затуплю. Зараз можна і не парэзацца, можна выкарыстоўваць. А яна ў мяне якраз у дарожцы, ёсць там такі момант, а ты, дзедку прыян, абчарці нас залатым ножом, абсей нас ярым хмелем. Хто ў чарце, то нашы, а хто за чартой не нашы. І я выкарыстоўваю гэту косу. Бачыў некалькі відэа, дзе старабратцы таксама спявалі песні, у іх не было музычных інструментаў, і яны выконвалі ўсё пад акампанемент косы. Таму вельмі асцярожна, калі будзеце выкарыстоўваць. Асцярожна. Каб не Так, паразіцца. і мы зараз асцярожна закидываем нашу крапіву ўжо, і нам толькі застанецца яшчэ ўзбіць яйкі і ўліць іх таксама ў наш суп. Закидываем крапіву. Перадапошні інгрэдыент наш. Все, закинули, і можна крыху перамяшаць, каб яна там пасябравала з усім, што ёсць. Ось. Все. І зараз просто трэба нам яшчэ узбіць яйкі. Ай, зеленая валипа, дай зеленая валипа, дай чтобы вося не шумел. Шумела, дай чтобы вося не шумела, лисейкам да и говорил. А дай говорила, с лисейкам да и говорила, оставайся ты лип. Цуд, ну што, апошні, амаль фінальны момант, толькі у нас яшчэ што, мы ж потым без сметанкі яшчэ не можам ніводны суп з'есці. Не можам без сметанкі Поедем в абсалютна. Финляндию. Так, ну і глядзіце, пачынаем размешваць і вось такой тоненькой, таким струменьчиком тоненьким заливаем. Оп. Оп. Оп.
Это мне. Все? Ну там, где больше мяса. А, там, где больше мяса. Так, вдома, так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ось такі, глядзіце. І так, Омоложуся. ой, зараз не пазнаюць нас адразу пасля гэтага супа. Так. Вось вам лыжка. Вось сметана. Вось у нас хлеб. Накладайце колькі вам заўгодна. 6. 6 пачак сметаны. Трэба ж крыху памяшаць. Закрасіць. О. А такая крапива зелененькая засталась, да? Зеленые щёнтки. Ну, тройте, сёмаха, все одразу так. Ну і хліба треба ж взяти. Обов'язково. Ну, частуємося? Так. Добро и проезжать у Витебска. Ну, соль кому потрібно. Ну, соль хотел бы. Ну, ось я просто вже так вельми мало її вживаю, тому, напевно, під себе. Роз'ївся. Треба розвідуватися. Треба розвідуватися, так. Ні, спочатку заіграємо чи ні? Ой, что дух тройца, то собор девкам, а святые елей, то разгон девкам. Разогнав девок по чистому полю, по воєнничку, по березничку. Ось, цудоўнае свята, цудоўныя спевы. І цудоўны суп у нас з крапівы, са шчаўя атрымаўся. Сябры, смачна ўсім есці, з вами былі Еш, пакуль не запяеш. Шукайце нас на Ютубе і па ўсіх сацыяльных сетках. І таксама не забывайцеся дасылаць свае рэцэпты на наш e-mail. Калі у вас ёсць чым падзяліцца, абавязкова дзяліцеся, не саромцеся. Усяго добрага, да сустрэчы. Всего доброго. Ешь, покуль не запяешь. Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач.